Кніжка папяросы сучаснага украінскага паэта Юрка Іздрыка. Гэта маленькае такое выданне. Яно так і называлася ў арыгінале папіросы. Гэта маленькая кніжачка, падобная на пачак папіросаў, у якой ёсць 25 вершаў, такіх роздумаў, блізкіх да таго, пра што людзі думаюць, напэўна, калі запальваюць папіроску і разважаюць пра жыццё. Хоць яна даволі невялікая, на яе пайшло багата працы. Фактычна яна рабілася 3 гады. Я і пра фізічную кнігу, і пра матэрыял. Фактычна было некалькі рэдакцыяў гэтай кнігі, вельмі цікавае пераасэнсаванне, ліючаяся форма. Самае першае такое панкаўскае выкананне, зусім не рэдагаванае, адбылося калісьці в межах нашага трыо Бубен Нарушевіч Байсан. Яно ёсць на Ютубе. І за гэты час дзядзя Лёня Нарушевіч пакінуў нас, і гэтае выданне прысвячаецца ягонай светлай памяці. Для ўсіх астатніх яна будзе безумоўна цікавая. Хто не ведае Іздрыка, адкрыццём для сябе гэтага аўтара і, магчыма, першым крокам у свет Юрка Іздрыка, асаблівы свет. Это, не знаю, карацей, блізкая мне фігура сваёй аддаленасцю і тым, што чалавек робіць і піша так, як хочацца, не неяк спрабуючы патрапіць у нейкую хвалю і не даваць непростых адказаў, не рабіць таго, чаго ад цябе чакаюць людзі. Вось у кніжцы, праўда, 26 вершаў, адна папіроска такая, як кажуць у Гомелі, на ход нагі. Таму паліце, сябры, добрыя вершы, наканец, добры вычытаны пераклад.